Полацкі дзяржаўны універсітэт паступова пераходзіць на альтэрнатыўныя крыніцы энергіі. На энергаэфектыўны эксперымент тут рашыліся вясной мінулага года. На даху аднаго з карпусоў ужо з'явіліся сонечныя калектары, а ў бліжэйшы час плануюць усталяваць і ветрагенератар. Каб сістэма працавала эфектыўна, ва ўніверсітэце прыклалі максімум намаганняў. Значную частку разумных элементаў распрацавалі студэнты пад кіраўніцтвам выкладчыкаў. Дарэчы, гэта далёка не ўсе ноу-хау, якімі ганарацца ў Полацкім універсітэце. Выкладчыкі і студэнты на даху універсітэта недзеля маляўнічага краявіду вясной мінулага года ў ВНУ рашыліся на энергаэфектыўны эксперымент. Перавод сістэмы асвятлення на альтэрнатыўныя крыніцы энергіі пачаўся паступова. Спачатку тут усталявалі сонечныя калектары, а ў якасці вопытнай пляцоўкі выбралі пажарную лесвіцу. Ведем учет энергии, сколько мы выработали, сколько тратится в разное время года, в разное время суток. И этот проект был рожден обсуждение, а что было бы, если бы мы попробовали бы вот так вот сделать. Пока получается, будем двигаться в этом направлении. Сістэма працуе бесперабойна з мая мінулага года. Значная частка разумных элементаў – распрацоўка студэнтаў і выкладчыкаў Полацкай ВНУ. Пяцікурснік Уладзіслаў Лоўкіс упэўнены, самая адказная частка работы ўжо за плячыма. Каб ноу-хау не давала збою і літаральна з першых дзён показывала максимальный эффект, пришлося немало экспериментовать. Я в основном занимался расчетом освещения в нашем корпусе. Проводил измерения текущего освещения и уже потом сопоставлял значения, полученные, чтобы высчитать экономическую выгоду, стоит оно того или нет. Сейчас почти все инновационные разработки появляются на стыке наук. У нас есть и факультет информационных технологий с высококлассными программистами, радиотехнический факультет, там, системы автоматизации. Вот, взаимодействие специалистов из разных областей позволяет решать задачи в комплексе. Праект паэтапны. У бліжэйшы час у Полацкім універсітэце плануюць выкарыстоўваць і энергію ветру. Генератар, які ўсталююць на даху разам з сонечнымі калектарамі, стане асноўнай крыніцай энергіі для электрасілкавання сістэмы асвятлення ўсіх калідораў і лесвіц шматпавярховага корпуса. Ва ўніверсітэце падлічылі. Праект дазволіць знізіць энергаспажыванне ў некалькі разоў. У руках у старшага выкладчыка Сергея Абраменкі яшчэ адно ноу-хау, якім ганарацца ва ўніверсітэце. Сістэма экстраннага апавяшчэння распрацавана спецыяльна для сталых і людзей з інваліднасцю. Галоўная задача универсального прибора – попярэдзіць бяду. Мы будем разрабатывать несколько вариантов. Базовый вариант – это вариант, который будет чисто заниматься оповещением. Вы нажали, сообщение пришло. Подобные системы существуют. Наш главный козырь – весьма конкурентоспособная цена. И те аналоги, которые нам удалось найти, они не имеют необходимых датчиков. То есть у них модификации с датчиками на газ, угарный газ, метан нету. У сучаснай сістэме шмат пераваг. Адна з іх – лёгкасць у выкарыстанні. Каб паведаміць, напрыклад, пра дрэннае самаадчуванне, дастаткова націснуць на трывожную кнопку. Паралельна з тэсціраваннем вопытнага ўзору вядзецца распрацоўка спецыяльнай праграмы, якая дазволіць дыспетчеру экстранных службаў вызначыць дакладны адрас выкліку. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Новополацк.